Ура! Вось гэты дзень і наступіў. Нарэшце выбары ў Каардынацыйную раду скончваюцца. Я, калі шчыра думаю, радая больш за ўсіх вас тут узятых. Я, канешне, разумею, што для шмат каго ўсе гэтыя меркаванні былі цяжкім выпрабаваннем, разумею, так. Але для мяне гэта было яшчэ больш цяжка, таму што я гэтае выпрабаванне і гэтае абмеркаванне вяла некалькі месяцаў. А калі ўзгадаць яшчэ і папярэднія выбары у Каардынацыйную раду, то можна сказаць, што і некалькі гадоў. Таму прывітанне ўсім на свяце дэмакратыі, вядомым таксама як апошні дзень выбараў. Напішыце, калі тут ёсць, па-першае, нехта ў чаце, б няма. Клас. Б напішыце, ці ўсё чуваць і гэтак далей. Я пакуль не разумею. На гэтым пачатак. Не, па-першае, вітаю шаноўных беларусаў, беларусак, прыпісчыкаў, прыпісчыц, выбаршчыкаў, выбаршчыц. І вельмі радая, што я і вы ўсе тут, клас, усе я бачу каментары, што вы ўсе, гэта адзіныя, нагадаю, жывыя людзі ў інтэрнэце, мы апошнія людзі ў інтэрнэце, і нам прыйдзецца абмяркоўваць усю вось гэтую рэчаіснасць, якую для нас стварае жыццё. Я не казала, што гэта прям сапраўднае жыццё, але якое ёсць. Вось. План такі. Па-першае, пішыце каментары, запытвайцеся што заўгодна. Я тут недзе 30-40 хвілін буду адна, потым да мяне далучацца іншыя сябры, сяброўкі наступу. Я вам магу расказаць пра то, як у мяне справы. Я вам раскажу пра тыя перашкоды, з якімі мы сустракаліся. Ну, карацей, класікал размова са мной, як заўсёды. Што яшчэ? І потым, калі да мяне далучацца сябры, сяброўкі з наступу, мы паглядзім паседжанне выбарчай камісіі і даведаемся, чым гэтыя выбары скончыліся. Вы пакуль можаце пісаць, колькі наступ набраў і гэтак далей. Але я пакуль вам распавяду пра справы. Гэта будзе коратка. Справы нармальна. Я шмат ездзіла да Варшавы. Зноў знаходжуся ў стане, калі я адмаўляю паездкі ў Варшаву. Больш я ў Варшавы не паеду. Ніколі. Ладно, не ніколі. Але калі будзе нейкі рок-пікнік, так сказаць, можа, завітаю, калі паклічуць. Але больш у мяне да жніўня, напэўна, планаў няма. Буду працаваць у Познані і так, жыць сваё лепшае жыццё без паездак у Варшаву. Вось, ёсць, глядзіце, мы зараз, выбары ў Каардынацыйную раду, я вам сказала, што вось тут людзі, якія прысутныя, мы апошнія жывыя людзі ў інтэрнэце, яшчэ ёсць людзі ў рэальным жыцці. І вось мы даведаемся, там ёсць паўрэальныя людзі, гэта людзі, якія галасавалі не за наступ. Ёсць сапраўды рэальныя людзі, гэта людзі, якія галасавалі за наступ. Вось чалавек, Расчэйка 2, каб не дзяноніць, піша, што ён 15 чалавек прывёў. Гэта гучыць як заяўка на перамогу і забор усіх жабцаў. Калі вы не ведалі, якім чынам складалася наша кампанія, канешне, было тое, што вы ўсе бачылі. Тое, што вы ўсе, яшчэ раз, 5 чалавек бачылі. Гэта там пасты мы рабілі, так, на інтэрв'ю хадзілі, тиктокі резалі, на Табарова схадзілі. Гэта тое, што вы бачылі. Але ў нас былі хунвейбіны, якія не пабаяліся згубіць усіх сваіх сяброў і сябровак і умалялі, газлайцілі, булілі, харасілі сваіх знаёмых, сяброў, сям'ю. І ўсё гэта дзеля наступу, дзеля перамогі наступу.
паглядзім, як папрацавалі і хунвейбіны, і мы самі, тому што мы, калі шчыра, займаліся плюс-мінус тым самым. Добра, жабцы кажуць народу, то бок дэпутатам. Правильно? Я сябе як аплату прыму жабцы. Паглядзім, я яшчэ не ўпэўненая, хто перамог у нашай барацьбе. Мы гэта потым абмяркуем. Вось. Карацей, і было круто. Было круто, там у нас было, я не ведаю, чалавек 10 такіх ярых прыхільнікаў наступу. Мы, калі шчыра, ўжо разважаем, мы даўно разважаем, мы яшчэ з канцом тых выбараў пачалі разважаць пра тое, што ані зрабіць эконом-партыю ці нейкае палітычнае аб'яднанне, якое б не залежала ад Координацыйнай рады. І я вам скажу па сакрэце, што гэта становіцца ўсё больш і больш рэальным. Таму думайце, ці хочаце вы уступіць у партыю наступа. У партыю наступа. І калі вы уступіце ў партыю наступа, мы вам дадзім сяброўскі білет. Ну і паглядзім, што з гэта можна зрабіць, але пакуль так. Мы пра гэта пакуль думаем, але калі вы даўно думалі пра тое, каб далучыцца да такога аб'яднання, якое б было самым крутым, так, вось у вас будзе шанец, калі ласка, думайце, чытайце нашыя каштоўнасці, чытайце наш маніфест і думайце, ці вы б хацелі далучыцца да такой арганізацыі. Мы не буду хаваць, хутчэй за ўсё будзем браць усіх, але вам прыйдзецца працаваць за бясплатна, як мы ўсе любім. Ну, альбо за жабцы. Вось, прапануюць накупіць хлеба і раздаць народу, простаму беларускаму народу. Як любяць сказаць нашыя прадстаўнікі, так, у дэмакратычных сілах. Пераходзім да наступнага пункту маёй і вашай праграмы, справы доўгія нудныя разважанні КР. Дык вось, мяне падчас гэтай кампаніі запыталіся недзе мільярд разоў, навошта мне КР? Ці навошта я наогул гэтым займаюся? Бублік спіць у будцы. Все в порядке. Калі бублік вылезе, я вам абавязкова яго пакажу. Дык вось, навошта мне КР, навошта мне тым сілы? Слухайце, калі б у мяне, можа, не было досведу актывізму да 2020 года, можа, мне было б і складана даць адказ на гэтае пытанне. Але я вам шчыра скажу, што я колькі б не займалася усім гэтым падобным на гэта, мяне заўсёды запытваліся, а нахіра я гэта раблю? Я не магу адказваць з пункту гледжання персанальнай выгады, таму што відавочна, што яна адсутнічае. І я звычайна адказваю з пункту гледжання супольнай нейкай выгады. Але мне ніхто не верыць. Я звычайна кажу, што я хачу зрабіць жыццё беларускага народу лепш, каб даваў беларускі народ. А мне кажуць, гэта нейкая хлусня. Вось чаму ты лічыш, што твая дзейнасць агулам прывядзе да гэтага? Згодна? Не ўпэўнена, што прывядзе. Але нічога, калі не рабіць, то быццам бы дакладна не прывядзе. Гэта такая першая думка. Мяне гэта вельмі моцна раз'юшвае, бянтэжыць і т.д. і т.п. Таму што я не ведаю, як тлумачыць. Можа, у вас ёсць нейкія версіі, напішыце іх, калі ласка. Я не ведаю, як тлумачыць людзям, што мне прамая выгада, можа, і будзе калі-небудзь для мяне, але дакладна не зараз. І я на яе і не спадзяюся у хуткім часе. Гуляю доўгую, як калісьці казаў Чэрчань, паважаны шматкім кандыдат у прэзідэнты. Вось, я гуляю доўгую.
і ну людзі не бачаць свайго месца ў гэтым, на жаль. Дзе яшчэ людзі не бачаць свайго ці майго месца, гэта у КР. Чаму? Таму што людзі кажуць, што КР ніяк не дапамагае людзям, звычайным беларускім людзям. Я звычайна кажу, што я таксама звычайны беларускі люд. Мне КР можа і не дапамагае, але я праз КР спрабую дапамагаць. Я спрабую там, ну, я как бы да мяне даволі хутка, я думаю, што да вас таксама даходзяць розныя праблемы, з якімі сутыкаецца беларускае грамадства ў міграцыі, асабліва калі гэта звязана з Польшчай, таму што ў Польшчы, ну, карцей, я жыву ў Польшчы, у Польшчы прасцей знайсці ўсё гэта. Дык вось, я люблю вырашаць праблемы. Я такая па сутнасці рашала. То бок я вось ёсць праблема, я люблю знайсці яе вырашэнне і спаць спакойна, зразумеўшы, што я нешта зрабіла. Але я, калі шчыра, не хачу займацца вырашэннем міграцыйных праблем беларусаў. Ну вось, як бы не люблю. Не люблю. Вы можете пачытаць у нас в праграме. Я думаю, што прагаласавала каля 2000 чалавек, што дакладна даведаемся падчас паседжання выбарчай камісіі. Дык вось, я не люблю займацца такое. Для мяне гэта праца падаецца трошкі бессэнсоўная. Я маю на ўвазе тут праца па дапамозе беларусам. У тым сэнсе, што вось якраз гэта такая праца дзеля кароткатэрміновай выгады. Вось. І гэтая праца дзеля кароткатэрміновай выгады мяне, калі шчыра, неяк не натхняе. Таму, калі вы пачытаеце, напрыклад, маніфест наступа, вы там заўважыце, што пра дапамогу людзям, такую кароткатэрміновую, там амаль нічога няма. Затое там ёсць пра дапамогу як бы беларускаму народу агулам, беларусам, вырашыць тую праблему, у якой мы апынуліся. Не ўпэўненая, што я хачу нагружаць вас гэтымі вырашэннямі 10 раніцы па Польшчы, але калі што, я думаю, што хоць бы як для мяне гэта таксама маральна цяжка прабачаць агулам, неяк змірыцца з тым, што вы не перамаглі, што мы не перамаглі, так, і што называецца, ісці далей. Але пакуль іншага выйсця я не бачу. І спрабую ісці сама далей, і спрабую знайсці шлях, як гэтае далей стварыць для ўсіх астатніх беларусаў. Тут мне пішуць, што кароткатэрміновая выгада стварае доўгатэрміновую. А я вось не згодная. Я не згодная. Як бы ёсць радыкальная думка. Я адразу раблю дысклеймер, што гэта паўжарт, так, і ўсё такое. Што гэта жарт, гэта не напалову жарт, гэта поўнасцю жарт. Што ствараючы камфортныя ўмовы для жыцця беларусаў у замежжы, мы ствараем камфортныя умовы жыцця для беларусаў у замежжы. То бок мы іх і так ужо наўрад ці там большую палову з тых людзей, якія з'ехалі, мы іх не дачакаемся ў Беларусь. І хутчэй за ўсё мы там не дачакаемся якраз найбольш заможную, адукаваную, тому што іх усё і так будзе добра. І нам не мы ім не патрэбныя будуць, яны нам вельмі будуць патрэбныя, хоць бы яны грошы там сваякам у Беларусь высылалі. Вось. Але агулам якраз у доўгатэрміновай я не бачу, як гэта гуляе у добры бок, асабліва калі мы ўвесь час забываем паразмаўляць пра тое, чаму мы апынуліся у замежжы, і якая як бы агулам мэта існавання гэтага замежжа, так? То бок наступа ёсць вось гэтая думка пра тое, што наша ідэя ўсё яшчэ мусіць быць там стварэнне шчаслівай Беларусі, так?
нават нягледзячы на тое, што мы ў замежжы. Я не бачу, каб астатнія дымсілы гэтым займаліся. Бачу, што астатнія дымсілы займаюцца, ну, тыпу, так, стварэннем добрых умоваў ці спробай стварэння ці размовамі пра стварэнне добрых умоваў для жыцця беларусаў. То бок тут усе робяць плюс-мінус ўсё, што могуць. Няма такога, што нехта хоча, каб беларусы жылі дрэнна. Нават я не хачу, каб беларусы жылі дрэнна ў замежжы. Проста мне не падабаецца, што гэта ўсё, чым займаюцца дымсілы на сённяшні момант. Вось так. Калі людзям думаць, што і з докамі штодня, яны ніколі не паспеюць пачаць думаць пра палітыку. Я згодна, але мне падаецца, што пра беларускую палітыку нават з докамі яны не пачнуць думаць, то бок яны хутчэй пачнуць там думаць пра польскую, нямецкую, амерыканскую палітыку з докамі. Ну, то бок тут уже я як бы згодна, што тут дымсілы проста мала на што могуць паўплываць. Дымсілы могуць толькі даць, узяць гэту адказнасць за падзеі 2020 года, сказаць, што ну вы нам поверылі, мы тут дзело натварылі, калі ласка, мы будзем рабіць усё, каб тыя ўмовы жыцця, у якія вы трапілі, не тое, каб па сваёй волі, былі як мага лепшымі. Я як бы гэту агулам думку, канешне, падтрымліваю, проста я хутчэй кажу пра тое, што гэта не тое, не адзінае, чым дымсілы мусіць займацца. Бублік спіць. Бублік спіць. Я думаю, што ён праснецца праз некалькі гадзін. Я з ім добренька пагуляла, каб ён мне зараз не замінаў весці гэтае цудоўнае паседжанне прыпісчыкаў і прыпісчыц каналу «Наступ». Вось. Каналу «Моладзевы блок», каналу «Наступ», прыпісчыкаў каналу «Злы погляд», а таксама сябраў, сябровак, усіх рэфарматарскіх і візіянерскіх суполак. Дарэчы, рэфарматараў-то я і не паклікала на гэты стрым. Я думаю, што трэба гэта выправіць. Там нейкая цішыня. Нават страшна. Не, вообще не цішыня. 300 паведамленняў я пропустила. Все, я все пропустила. Уже туды ўсіх запрасілі. Вось, публіка меркавання мы абавязкова паслухаем. Ён вельмі гаварлівы, калі не сонны. І гэтак далей. Так, навошта вам КР? Пішыце, калі ласка, у чаце, як вы разумееце. І агулам нават не КР, а дымсілы. Ці лічыце вы іх патрэбнымі ў той канфігурацыі, якая стварылася? Зразумела, што асобныя там актывісты, суполкі, партыі, яны нікуды не дзенуцца, ўсё такое. Я вось лічу, што патрэбна. Уладзь лічыць, што не, таму ён ідзе пад нумарам 12 у спісе «Наступ». Я маме тваёй пазваню і ўсё ёй раскажу. Вось. Слухайце, давайте так, шчыра. Я разумею, чаму людзі могуць казаць, што ім гэта ўсё не патрэбна. Але, па-першае, я шчыра лічу гэта ўсё прапагандай нашай нівы. Гэта першае. Наша ніва зрабіла для гэтых выбараў і для таго, каб яны адбыліся так, як адбыліся, столькі, колькі не зрабіла ніводная спецслужба. Карацей, недзе як бы роўна, я думаю, з спецслужбамі розных краінаў. Наша ніва моцна пастаралася. Каб перапісаць кожны фейсбук-пост пра тое, чаму галасаваць на выбарах Коардынацыйную раду не трэба, чаму Коардынацыйная рада нічога не робіць у адрозненні там ад ДПК і ОСТ, і чаму мы ўсе лохі, а вось астатнія не. Дзякуй. Я зрабіла свае высновы пра нашу ніву канчаткова. І гэта ніяк не звязана з тым, што ў мяне быў даволі нервовы перыяд у жыцці. Я думаю, што
Наша Ніва, канешне, ну, дзіўную кампанію зрабілі. Але трошкі праўды ёсць у гэтым, канешне, у тым, што людзі мала сэнсу бачаць. Тут я зноў, канешне, хачу перакласці адказнасць, але не буду гэтым разам гэта рабіць. Я доўга думала, як даносіць складаныя думкі простымі словамі. Я часта пра гэта думаю агулам, і адказу пакуль няма. Я думаю, што калі вы хочаце, каб беларусы я думаю, што калі вы хочаце, каб неяк канфлікт вырашаўся, беларускі, так, я тут маю на ўвазе, і вырашаўся, я тут таксама маю на ўвазе не толькі нейкія радыкальныя вынікі, дзе мы езжаем на танках альбо ўжо адразу езжаем, каб будаваць там проста дэмакратычную Беларусь і гэтак далей, дзе прыйдзецца пэўны час трошкі на горла сабе наступіць. Я думаю, што вось тут якраз Коордынацыйная рада можа адгуляць пэўную ролю ў наступанні сабе на горла. Да, даволі пазітыўна. Ну, я пра тое хутчэй, што я думаю, што калі перамовы нейкія будуць, то яны наўрад ці будуць з офісам. І, па-першае, па-другое, наўрад ці будуць прям з рукой. Я думаю, што ў гэтых перамовах будуць задзейнічаны ўсё ж такі менш таксічныя для рэжыму людзі, у тым ліку з боку рэжыму будуць. Хаця не ведаю. Я ўпэўнена, што на перамовах з дымсіламі будзе Церцель сядзець. І гэта будзе вельмі крута. І нават калі не з дымсіламі, там з еўрапейцамі, дымсілы будуць недзе у гэтым у асобным крэсле, ведаеце, як у гасцішках сядзець і назіраць за гэтым усім, то там так ўсё роўна будзе весела. Я б, калі шчыра, хацела пабачыць як мінімум гэты працэс, можа не паўнядзельнічаць напрамкі. Мне звычайна як-то мяне заўсёды недаацэньваюць. І таму я вечны андэрдог. Даволі хорошая пазіцыя, калі што. Мне ўсё падабаецца быць андэрдогам класным. Дык вось, КР можа прывесці да нармалізацыі сітуацыі. Але КР для нармалізацыі сітуацыі патрэбна, каб КР як мага менш займалася бляха-муха напісаннем законапраектаў, прычым напісаннем законапраектаў імя Лебедзькі, альбо проста імя офіса і гэтак далей. Калі вы не чыталі усе гэтыя прапановы, пачынаючы ад Канстытуцыі, скончваючы заканадаўствам аб гендэрнай роўнасці, калі ласка, раю. Таксама на канале Коордынацыйнай радзе вы зможаце знайсці слуханне па якраз гендэрнай роўнасці, законопроекта па гендэрнай роўнасці. Цікава, нават я ахерела. А я, не тое, каб... Я не супраць гендэрнай роўнасці, сябры. Я за гендэрную роўнасць. Проста не шляхам прымусовых гендэрных квотаў у прыватных бізнесах, напрыклад. І там нават, калі што, не ішла размова пра нейкія, там, савет дырэктароў, так, там шла размова пра гендэрны склад, як бы супрацоўнікаў простых. Вось. Таму, калі ласка, пачытайце, азнаёмцеся, можа, калі-небудзь зраблю агляды. Можна зрабіць, як-то там 10, падаецца, недзе законапраектаў ёсць, зрабіць па кожнаму асобны стрым з экспертамі разабраць. Падаецца, добрая ідэя. Карацей, падаецца, для чаго вам КР я таксама распавяла. То бок, калі вы не захочаце жыць у Беларусі, калі ласка, не жывіце, таксама ніякага прымусу. Але калі захочаце, то
Ну, як бы акрамя КР і там не ведаю, пэўны момант у Лукі, я думаю, можа заграць нейкая ностальгія па 19 годзе таксама. Вам з гэтым наўрад ці ніхто дапаможа. Па-перша, таму што ніхто не хоча. Ну, асабліва там офісаўская АГПшная тусоўка. Але што варта адзначыць, калі вы сачылі моцна за кампаніяй, а я спадзяюся, вы так і рабілі, то вы маглі заўважыць, што для мяне, калі што, было моцным здзіўленнем, што як моцна змяніў павестку з папярэдніх выбараў Латушка. Я, калі чула на Белсаце, я думала, я з'язджаю з глузду, тыпу. Яны проста... Прычым нашу павестку там з папярэдніх выбараў, проста тое, што мы казалі на працягу кадэнцыі, і гэтак далей. Гэта, ну, я была проста... Я ў такім шоку была. Я проста не магла зразумець, што адбываецца, чалавецтва рухаецца наперад. Я, калі што, гэта вось літаральна я першы раз заўважыла, як у тым сілах у некага думка як бы пайшла далей за першапачатковую павестку. Ну, для мяне, я лічу, гэта легендарна. Гэта легендарна. Напрыканцы дэбатаў, калі што, мы там калі ўсе развітваліся, ўсё такое, ужо гэта не трапіла ў эфір, да мяне падышоў Латушка і сказаў: «Ліза, я так рады, што мы нарэшце паразумеліся». Я не магу ў гэта паверыць. Я спадзяюся, што Латушка ў наступ уступіць, таму што наступ да Латушкі не пойдзе, калі што. Я там... Карацей, калі не Латушку, то некага мы пераманім. Калі яны сапраўды прытрымліваюцца гэтых поглядаў наконт дыялогу, наконт там інструментызацыі санкцый, а не санкцый, як толькі інструмент, ну, як бы не толькі як інструмент ціску, але як інструмент для перамоваў. Карацей, аж дрыжыкі, калі пачынаю пра гэта думаць. Уау! 2 гады наступаў КР, і вось што стала з Латушкам. І нас гэта было толькі 8 чалавек. Зразумееце, што калі мы зараз адчынім галасаванне, так, адчынім вынікі, і вдруг, ну вось там нас там усяго 13 чалавек, гэта недзе 16%, 15 там падаецца. Так? Так. Не, менш нават. Карацей, каля 15. Вось, набіраем усіх, а калі мы набіраем 30%. Я не веру ў гэта, калі што. Але як бы было крута, калі б Латушка, калі б мы, карацей, наблізіліся да выніку Латушка. Гэта, ну, было б вельмі крута. І тут мы пераходзім да наступнага пункту нашага паседжання, шаноўнага прыпіснічаства. Хутка да нас уже далучыцца, я спадзяюся, наступоўцы і наступоўкі. Наконт перахому Бурхана, мне падаецца, мы уже некалькі разоў казалі пра гэта публічна, што мы Арцёма запрашаем у наступ. Пакуль не атрымалася, буду трымаць вас у курсе. Так, карацей, пераходзім да наступнага пункту павесткі. Гэта нашыя стаўкі на найлепшыя і найгоршыя вынікі. Ну, давайте так, ці будуць сюрпрызы. Па опросам перамагаў Андрэй голас. Ваш голас, Андрэй.
Блін, я думаю, што ім трэба было так спіс як бы не іранічна назваць. Тыпу, навошта проста ваш голас, так, гэты слоган, калі вам ім трэба было сказаць ваш голас, Андрэй голас, папілорас і гэтак далей, так, вось як гэтым, як з черёмухай. Не шыша, 3 карандаша, так, вось у гэты бок ім трэба было рухацца. І як бы у такім выпадку тады б і Олег Добрыдняў вельмі добра б упісаўся, мне падаецца, у гэтую канцэпцыю. Але, на жаль, спіс ваш голас Андрэя голаса не валодае дастатковым узроўнем гумару. Гэта моя, дарэчы, асноўная прэтэнзія да спісу ваш голас. Але я калі што вось быў на выходных, у суботу я была ў беларускім моладзевым хабе, там быў дранік паці. Елі дранікі. Я прывяла там сваю маладзёж, так сказаць, туды пакарміць, але туды таксама прыйшоў Олег, ці Олега нехта прывёў. Ну, карацей, там быў Олег са сваёй моладзю. І ў пэўны момант да мяне падходзіць Олег, я сижу, ем дранікі, і Олег кажа: Ліза, ну табе трэба быць, ну, як-то больш з гумарам ставіцца да таго, што адбываецца ў чаце базар. Гэта чат, я так разумею, каналу Маргінэс. Падаецца, так. Я кажу, што ты маеш на ўвазе? То бок, мне падаецца, што я максімальна чіл там, то бок, калі што, там у тым чаце адбываецца рознае. Напрыклад, робяць... раней гэта называлася POV Imagine. Вось. Ну, ведаеце, калі карцінкі там Your Name, так, трэба было ўстаўляць з One Direction, напрыклад. Я была фанаткай One Direction, такой памятаю. Тыпу Imagine, ты на канцэрце One Direction, і яны прысвячаюць твою песню. Вось, там адбываецца тое самае, толькі я і Олег. Там бас няма. Час ад часу там бывае яшчэ сам Маргінэс, які сочыць за намі. Вось. Ну, приколы, я все разумею, мне абсалютна нармальна. Олег, калі што, на гэта вельмі моцна агрыцца. І пры гэтым Олег падыходзіць да мяне і кажа, што, ну, Ліза, трэба больш з гумарам ставіцца да сітуацыі. Вось, трэба неяк там з гумарам адказваць на паведамленні. Я кажу, ну, напрыклад, на які паведамленні я без гумара там адказваю. І он мне кажа, я вось напісаў паведамленне пра тое, што гэта Ленін прыдумаў рускіх. Чаму ты неяк смешна на гэта не адказала? Я табе тэгну, каб ты неяк адказала. Я, па-першае, не памятаю. Ну, можа, он мяне і тэгаў, але, калі шчыра, я не тое, каб моцную увагу надаю паведамленням, ну, такіх, як бы, фулаўскіх чатах. Я б яшчэ помніла ўсё, што мне не па флудзе пішуць, так? Па флудзе так увогуле. І я падумала, што, ну, я яго запыталася, а што, на твою думку, я магла так смешнага адказаць на гэта паведамленне? На што он мне адказаў: база. Я яму кажу, ну, нешта мне не смешна. То бок, я калі ўяўляю, што я адказваю базе на паведамленне Олега, якое нясе ў сабе думку, што рускіх прыдумаў Ленін, мне не смешна. Это просто аповед, так, пра Олега. Карацей, я думаю, што, ну, шмат хто кажа, што ваш голас шмат набярэ, але я пакуль не магу зразумець, на якой падставе. Толькі на падставе блокаўскай, тыпу, ну, нешта я не думаю, што атрымалася аўдыторыю блока запэўніць. Ну, па-першае, у блока... Я не ведаю, якая зараз пасля ўсяго ў блока засталася аўдыторыя. Я не думаю, што даволі вялікая. Вось.
Карацей, я думаю, што яны будуць даволі нізка. Я думаю, што хопіць, я разумею, што гэта мем, але калі што, шмат хто не з мемнай перспектывы абмяркоўвае, так, нейкія значныя вынікі голасам. Я не ну, карацей, відавочна, што закон і правапарадак набяруць найменшую колькасць, як мінімум для мяне. Гэта відавочна. Я не ўпэўнена, наконт хопіць баяцца. Яны як бы на папярэдніх выбарах ну, набралі не той, каб шмат. Я не вельмі разумею, чаму яны мусілі б набраць на гэтых выбарах больш. То бок, ну, яны вось парог свой набіраюць, на маю думку, 3 чалавекі праводзяць. Еўрапейскі выбар і АГП. Я думаю, што яны трошкі дурнавата паступілі ў тым сэнсе, што яны пасраліся, то бок яны адспойлерылі адно аднаго, відавочна, для мяне, у всякім разе, так? Раней, як бы гэта быў офісна-кабінетна-АГПшны спіс, які, ну, як бы акумуляваў галасы прыхільнікаў усіх гэтых структур, наколькі я разумею. А зараз, ну, яны падзяліліся. То бок, калі там еўрапейскі выбар, падаецца, яны набралі плюс-мінус столькі ж, колькі мы пярэдні раз. То бок, яны, калі зараз падзяліліся, ёсць інфа, што ну, яны атрымліваюцца, што 4-4 набяруць. Як бы, я пакуль не разумею. Ну, мне падаецца, што яны набяруць шмат. Адказ Александр Кнарович. Добрый дзень. Адказ пра Коласа. Я думаю, што яны мала набяруць. Я не веру, што нейкая аўдыторыя блока магла перадасца. Плюс я лічу, што аўдыторыя блока збольшага была расчараваная дзейнасцю блока, таму не вельмі зразумела, чаму мусіць, як бы, гэтая аўдыторыя пераходзіць да некага іншага. Мы ўсё яшчэ лічым, што хутчэй аўдыторыя блока магла перайсці да нас, я лічу, як мінімум часткова. Ну, вось, я думаю, што 4-5, як быццам бы максы. Але паглядзім. Так? Што яшчэ? Хто яшчэ? Ну, карацей, АГП, Еўравыбар зрабілі вялікую карацей, АГП і Еўравыбар зрабілі вельмі вялікую глупства, што падзяліліся. І я думаю, што іх таксама будзе, як бы сумарна, можа, столькі ж, колькі было. Калі нават, я не ведаю, я не ўпэўненая, што АГП агулам здольная мабілізаваць людзей зараз. Я вось не ўпэўненая, што партыя агулам зараз здольная мабілізаваць людзей, асабліва на такую з'яву, як выбары ў каардынацыйную раду. Так. Я думаю, што нам усім трэба падумаць пра будучыню партыі, канешне, тым ліку АГП. Але паглядзім, гэта будзе чарговае выпрабаванне для партыяў, таму што ну, у папярэдні раз я нагадаю, што з партыяў, атрымліваецца, прайшлі, ну, там, рух за свабоду, калі лічыць іх партыі, і ў ітоў кааліцыі з латушкамі. Колькі там 6 галасоў, падаецца, набралі хрысціянскія дэмакраты, але відавочна, што там не ўсё вельмі стабільна было са спісам. Ну, карацей, у іх неяк атрымалася мабілізаваць яшчэ людзей. Салідарнасць, якая была першым спісам на папярэдніх выбарах, не прайшлі парог. Краіна для жыцця не прайшла парог. Ну, паглядзім, на што здольны АГП.
у такім разе. Я думаю, што еўравыбар хутчэй набярэ трошкі больш галасоў. Як мінімум пратыстую, што ў іх там больш пазнавальныя людзі. Для мяне ўсё яшчэ дзіўна, што іх спіс узначаліў Валер Мацкевіч, там, а не, напрыклад, та ж Аліна Харысава ці Аліса Рыжычэнка, якія, ну, проста, мне падаецца, больш вядомыя людзі, і за ім быццам бы людзі больш вераць, чым Мацкевічу, але паглядзім. Паглядзім. Вось. Хто у нас там яшчэ застаўся? Воля. Вось яны могуць быць андэрдогамі. Хаця таксама, я не ведаю. Яны набралі, у іх 8 ці 6 чалавек было, 8, падаецца, таксама, як у нас, на папярэдніх выбарах. Ну, яны ёсць у іх шансы набраць, можа, нават там 10%, мне падаецца, але паглядзім. То бок іх не асабліва мачылі, калі шчыра. Гэта цікава. Іх не асабліва мачылі ні СМІ, ні нехта яшчэ. Што дзіўна. Вось. Ну і ўсё. Правільна, гэта ўсе, ці я некага забылася? Голас-колас, другі гэта еўрапейскі выбар, так? Трэці хопіць баяцца. Ну ўсё. Напішыце, дарэчы, ваша меркаванне наконт хопіць баяцца і воля скрыты лібер, небольшая аудитория, может быть, очень галашу. Ну, я таксама думаю, але папярэдні раз у іх неяк не атрымалася. Я не ўпэўненая, што гэтым разам атрымаецца. Ну, і калі атрымаецца, то як бы сцяг рукі. Хай пазмагаюцца за паліграф. ПЗ. Ну, складана сказаць. То бок іх праграма спісаная з нас. Гэта добрая навіна для іх. Але, ну, як бы, у іх не было норм спікераў, акрамя Зінковіча. Я не думаю, што Зінковіч папулярны чалавек і чалавек, якому давяраюць. Але ў яго выступ, напрыклад, канешне, на фоне Лупаносава на эфіры Еўрарадыё, яна, ну, гэта, канешне, непараўнальна. То бок зразумела, што гэта не тое, каб дасягненне Зінковіча, а хутчэй правал волі. Правал гэтага Лупаносава. Вось. І да нас далучаецца Алесь Лапко. Я сама сабе, ты мяне глядзіш, правильно? Клас. Мы, калі што, Алесь. Алесь, мы абмяркоўваем, хто колькі набярэ. Я свае думкі расказала. Можаш свае расказаць думкі, пакуль мы не пачалі. Всё. Алесь, ты тут? Ты мяне чуеш? Так. Всё, клас. Раскажы, хто прывітанне гэтым радаснай выбарчай раніцай. Хто колькі набярэ галасоў, твае думкі, а я пакуль буду ўключаць трансляцыю нашай выбарчай камісіі. Ну, насамрэч, я тебе слухаў, мне тут паралельна Ліза ёсць на экране вялікім вось, заўсёды ведаць там культ партыі і ўсё такое, да. Ось, але ў нас ўсё добра з гэтым. Я лічу, ну, я падтрымліваю амаль усе твае прапановы наконт колькасці галасоў. Адзінае, што, магчыма, ты трошкі недаацэньваеш еўрапейскі выбар. Конечно, он подзяліўся,
але магчыма яны ведаеце там типа як яшчарка хвост откинула, то бок вот эта АГП частка, которая ну им так в нагрузку ішла на мінулых выбарах, зараз яны там пашлі асобна і как бы окей, паглядзім чаго варты умоўна кажучы партыйны спіс, таму што ён хіба ну адзіны такі партыйны, астатнія партыі праігнаравалі. Вось кажуць, што іх там мільёны падтрымкі ў самой Беларусі, нам это координацыйная рада не трэба. Ну вось, но АГП хіба адна з самых актыўных таких палітычных партый, там типа першая беларуская дэмакратычная партыя, да, і ўсё такое там со сваімі лідарамі, пазнавальнымі тварамі, праграмамі, канём гэтым чырвоным ўжо там 30 год топча гэтую прызму і канешне вось паглядзім, што чаго варта партыйны спіс. Вось, а еўрапейскі выбар магчыма вот якраз можа рвануць за кошт таго, што не будзе нейкіх такіх ну, баласта, не хочу нікого паклюбіць, але ну реально нават ну новыя твары, новыя абліччы для беларускіх палітык, конечно, там для актывізму яны там уже не новыя, як Валер Мацкевич на панельнай дыскусіі і пасля яе там весь час пытаўся, хто там памятае нейкі там замшэлых годах і так далей. Вось, але ну ўсё роўна просто Валер вельмі даўно ў актывізме з маладых нагцей, да? Вот таму ёсць што згадаць, але как бы таксама яшчэ малады палітык. Да? Ось. І магчыма вот это маладыя палітыкі еўрапейскага выбару набяруць, ну я лічу, не менш у мінулы раз. Ось. Не будзе 4-4, будзе 8, а можа нават і больш. Просто тут трошки іншы баланс можа быць, у тым ліку за кошт нізкай яўкі, да, і малыя, ну такія как бы списы, которые в минулый раз там набрали пару сотен и не пройшли, да, теперь за кошт того, что яны, магчыма, там ближайшее коло активизовали, я не ведаю, там, ты ж былые милиционеры, да, как бы не чутно, не бачно, да, пару дебатов было, да, вот як ты лічыш, колькі вот реально з свайго атачэння можа там Азаров мобілізаваць. Бля, ну я вельмі сумнеюся, што яны... Подожди, 3% ад 2000 гэта колькі? 60. Сколькі? 60? Ну ладно. Но я нават тут сумнеюся, калі шчыра, то бок. Ну, можа, там на тоненькага, я даже не Ну, знаю. спісе колькі там, чоловік 15, напэўна, 13-15, мне падаецца. Ну так, але ці ўсі... Там просто шмат хто жыве, ведаеш, там за мяжой. Ці ёсць у гэтых людзей, ну, доўга жыву, там нават той лідар спісу Макар, так, ён, як бы, я так разумею, там з 10-х ён жыве ўжо недзе ў Швецыі. Ну, карацей, як бы, ці засталіся ў іх такія сувязі, так, каб заставіць некага прагаласаваць, ну, я ў гэтым сумеюся, калі шчыра. Вы стварылі гэтыя сувязі, ведаеш, просто цяпер якраз такі галасуе за межы, калі Макар у Швецыі там сабраў суполку з 10 беларусаў і штотыдзень в баню ходзіць з імі, яго прагаласуюць, хутчэй прагаласуюць, чым, умоўна кажучы, за нас, хто тут там у Польшы сядзіць і хоча з Беларусі людзей прыцягнуць, таму што людзі баяцца. Да? І канкрэтны кейс, нават сидзіш у Польшы, вот менавіта новая плынь міграцыі, да, вось там уцекачы, канкрэтна палітычныя уцекачы, которые маюць статус палітычнага уцекача в Польшы, кажуць, блин, Олесь, я, конечно, тебя падтрымліваю, нас тут падтрымлівалі, у меня там семья в Беларусі, вось, і как бы паспорт, а ён как бы боится голосовать, тому что Так. Семья в Беларусі. Ну, вот это страшно, конечно, працуе, і вот на тых, хто недавно спазнаў вот это рэпрэсіі і сёння яшчэ там яго сям'я пад рэпрэсіямі, яны больш асцярожна. Вот больш старая міграцыя, умоўна кажучы, Ну, так. там хто там в Амерыцы, в той же Швецыі, дзе там складаней было туды трапіць, але калі трапіў, то ўжо там караніўся як мог. Яны Вот. поруха не нюхалі. Ну, типа, ну, закинул этот, там, как сказала одна моя знакомая, паспорт в некое дупло, да, вот, и проголосовала штосьці, да, как бы, ці там за дачку в конкурсе спеваў, да, ці там за свайго там сябра Макара у некай координацыйнай радзе. Яны просто не адчуваюць тых наступстваў, да, то бок яны, можа, з Швецыі в Беларусі там і не ездзілі апошнія 20 год. Ну, просто тому што не было нагоды, там яшчэ штось, там пашпарт застаўся, да, там ці нават пратэрмінаваны пашпарты даюць магчымасць галасаваць.
Вось, нават калі чалавек не аднаўляў, атрымаўшы шведскае грамадзянства, Ну, так. галасаваў, напэўна, да? Вось, таму, Ну. глядзім. Я думаю, тут сама могуць быць такія чорныя лашадкі, цёмныя лашадкі. Галоўнае, каб не красныя. Дык вось, да нас далучаецца Марго. Нет, я зараз Марго. Я тебя включила и выключила. Все одразу. Все, ты з нами. Доброе утро. Давай, привітання. Наверное, Якія у тебе думкі наконт хто таго, колькі там набярэ? я готова ставить свечки. За каго? За упакой ці за ці за страве? За упакой каго? Давай. КР. Ну это нет. Слухай, давай пакуль кароткатэрмінова паглядзім. Блин. За упакой якіх спісаў ты бы зараз поставила свечку? Как он называется правильно? Белорусы, деяния? Палітзекі якія, так? Да, мне кажется, Окей. они меньше всех наберут. Ну, ладно, не меньше всех. Хорошо. У меня тир-лист такой. Самый низ Азаров, потом Белорусы, деяния, потом... Кто у нас еще из списков есть? Хопіць баяцца, мне падаецца. Хопіць баяцца, да. Потом, наверное, ОГБ. Потом, допустим, Наступ, Евровыбор и Латушкинцы. Евровыбор, я ввогуле вельмі моцна сумнеюся ў выбары. Типу, што яны наберуць больш нас, я моцна сумнеюся, реально. Не ведаю. Не знаю. Вот как бы аргумент Олеси очень, мне кажется, релевантный в плане того, что не больше всего той аудитории, которая не задает вопросы после там ссылки на голосование, а точно не задает данные паспортов. Слухай, не. Слухай, мне якраз яшчэ раз тое, што мы як бы эмпірычна выявілі, так, чым далей чалавек ад палітыкі, тым прасцей яго прымусіць галасаваць. Якраз у нас такой аўдыторыі, мне падаецца, аўдыторыю ў сэнсе, што гэта там сябры нашых сяброў, так? Іх больш за дарослых людзей. Я просто вчера пыталась маму заставить проголосовать, но еле-еле согласилась в самый последний день. Хоть за наш? Неделя. И за Евровыбор. Не было особенно. У нас Ты сама ты отобрала? Ты отобрала телефон у нее, да? Она в Литве. Сказала, я приеду и отберу у тебя телефон. Я накажу тебе. Не пущу в Польшу. Угу. Так, живем. Вот, короче, как-то не знаю, у меня какое-то странное сегодня ощущение, если честно, с самого утра. Я проснулась сегодня еще ночью от какой-то тревожки. Да, Александра еще вылучилась. Все лепшие люди спису наступ тут. Я не могла заснуть от тревожки, реально. И мне, и раніцей, ведаеце, есть такое важное правило, важно слухать правильную песню раніцей, так, нейкую, такую. Я сьогодні раніцей дрэнную песню послухала, ад якой просто першае, вы разумееце, першае, што я пачула раніцай, заставіла мяне плакаць. Это вельмі дрэнны пачатак дня. Это вельмі дрэнны пачатак дня. Я выпадкова. Гэта было Tattoo All the Things She Said. Я сама не чакала. Я просто урубіла нейкі плейліст на Spotify. І вось. Александра, ты падзелішся, што ты думаеш наконт таго, колькі мы набярэм, колькі астатнія набяруць, хто лепшы, хто горшы і гэта далей? Пытанне, хто лепшы, хто горшы, тут все зразумела, мы найлепшыя. Тут без спрэчак, я спадзяюся. Я не памятаю, колькі гэта было па колькасці галасоў, но я думаю, што адсотку 15 мы набярэм. Я так гатала на картах Таро, мне такія лічбы выдавалі. ChatGPT по нумерологии выдал, что у нас наш списковый номер, число это 9. Але 9 это максимум, да, то бок как бы там больше не может. То бок латушка, то бок, блин, а якой номер латушка? 9. 9. Да, але я маю на увазі нумерологічний спіс. Може, вау. Блин, зараз люди подумают, что мы... Подумают, что мы... На нашу аудиторию выборчую. Я думаю, просто
Я думаю, это великий отсоток тих людей, которые вот проверяют, за кого голосовать вот по таким методам. Вот. Не хочу, але Блін, треба було робити рекламу. Треба було робити таку рекламу. да, У да. гэтым. Нужно знайти суполки, які вот там цікавить нумерології, круті, що вот спис номер 6, ваш спис по По гороскопу. Нумерологію. да. Треба було так Нумерологію. подкупить некоторых этих гадалок. За водой. Не, Да. надо было, когда мы начнем заряжать воду. У нас засталося 3 хвилини, ведаєте, до того, ще щось типу плану. Боже мой. Надо попробовать. Итак, всех... Могу кавку только держать. Сколько простов по РКР сделает Петрухин за неделю? Робите ставки. Такое питание. Ну, я думаю, на гэтым тыдні уже яшчэ будзе сам у складзе КС, да, как бы, потому что ён в старым складзе, который будзе актыўны да першага паседжання новага. Вось, таму, магчыма, ён яшчэ будзе як дэлегат таксама штосьці. Можна ў яго спытаць, дарэчы. Можна спытаць, Блин, у него, напевно, так само ідзе зараз стрим, може. Яго як дэлегата спытаць, можаш ты справаздачу за 2 гады даць, што ты зрабіў, акрамя стрімаў, это ўсё, зразумела. Не, ну а что значит акрамя? Человек, ну, ён з такой повесткой, я думаю, ішоў у КР, каб паказаць, які мы ўсе дармаеды. Ён гэта і паказваў. Ён же хіба шоў ад спіса воля, который как бы мілітарысткі, да? Колькі грошай сабраў на вайсковых? Да. Наступ сабраў, да, збіраў. Наступ сабраў. Я асабіста зараз нават на стоматалогію для вайроў закінуў, да. Колькі Петрухін, который са воля щось там зрабіў. Вот, спытаем. Мы как бы, ведаеце, ну і спадзяюся, што мы ўсе пройдзем, да, і мы далей зможам быць голасам, да, украінскай радзе, але цяпер можам сказаць, апошні акорд можам хтосьці, там Алана не балатаваў, она можа таксама, так сказать, яшчэ адыграцца ад моладзевага наступу яшчэ. Надо переманивать к нам. Кого? Брухана. А, так мы это давно уже, Марго, мы это 1,5 года дополно разгоняем. Ну вот покуль нет. Так мы... Я не буду это публично. Я не буду публично проказать. Ой. Ой. А Брухан правда погаліўся на лыса? Я не зразумела. Реально погаліўся? А, блин, ну ему это вельмі пасуе. Это вельмі круто. Ён як это... Ему реально, ну вот, это фризура для наступа, литерально. То бок ён такі цяпер круты чел. Быў таким, ту-ту-ту, я працую у латушкі, пу-пу-пу. Зараз ён реально круты чел. Нам еще работать. Ну, чисто по фризуре, Ну, он был нормальный сначала, даже за Мельникову проголосовал. Что? Это про Брухана ці Петрухіна? Я не разумею. Я уже нічога не разумею. Александр Кнурович, это про Брухана ці про Петрухіна? Как он сталавацца будзе? Ну, яго, ну, неякі ён сталуецца зараз. Хотя, ну, ладно, все, я нічога не кажу публічна, Так, я зараз пагляджу, яшчэ не пачалася, яшчэ хвіліна у нас ёсць. Про Петрухина. Ну, давай. Этот... Ну, кажи. Что? Я? А, это про Петрухина. Это было про Петрухина. Не, я про Петрухина не очень ничего хочу говорить. Так. Все, чакаем пачатку. Поставим Лойс. 20 чалавек чакае. 20 чалавек чакае выніку. Это просто невероятно. 20 человек. А зачем смотреть трансляцию, если можно будет прочитать? Как бы... Штиве про 3, 2, 1. Да. Кто-то работает. Кто працуе? Я. Иногда. Ну вот. Иногда это не зараз.
Но КС на первом месте. Я спадзяюся, ты офіс той самый кажаш. Я, между прочим, должна была бы сейчас на посещении ОПК. Приоритеты. Мгм. Мяне тут запытваецца беларусянец, ці запрашаў Петрухі на стрым, не, але ён рабіў пра мяне відос. І я, калі яго не пускалі на канферэнцыю «Новая Беларусь», выносіла яму каву з печывам. І я была ў яго на стрыме ў гэты момант. То бок, мяне ніхто не запрашаў, але я там была. Raiders on the Storm. Да. Да, это мы. Это мы. Мы очень ждем результатов выборов. Так, смотрите. Давайте я посмотрю, всю ли повестку мы, так сказать, закрыли. Всю ли повестку мы закрыли, заявленную повестку. Да, долучиліся святочныя сустрэчы вынікаў. Ну все. Можно святочнасці больше дать. Сейчас зараз дадам. Паспрабую. Тут есть всякое... Вось так. Бля, перекрываю. Все. Но в целом неплохо, мне нравится. О, вось так. Блёсточки. Все. Пачынаецца святочная частка стрыму. Калі ласка, наденьте чистые штаны, рубашки, майки. Вось у меня такая написана «Спокой». Вось у Олеза «Never give up». Гэта про нас. Марго из Александры. Марго міленіальскай серый, у Александры зумерска-заможна белый. Все як мае быць. Ва ўсіх свята. А ёсць жаданне. Я не. Слухай, спадар Ярослав Беларусяна. У мяне ўжо больш няма жадання хадзіць на стрымы да Петрухіна. Вось. Чыстыя трусы, гэта трэба надзеяць будзе пасля стрыму. Пасля таго, як даведаюся вынікі. Мы в ответе за тех, кого подкормили. Згодна, Александр Кнорович, полностью згодна. Як казаў Усаў пра офіс, а там працуюць. Кажуць, што працуюць. Так, але Марго АПК паседжанне прапускае, а не офіса. То бок офіс зараз не працуе. Причем я с посещения офиса сейчас. Ну все, офіс сваё адпрацаваў. Блин, а што там з пачаткам? 3 хвіліны, ладно, гэта нормально. Лічуючы, як я рыхтавалася учора гэтай канферэнцыі. Ой, расскажи, что было? Прайшлі? Нічога не было, просто ўсім, просто медыагрупа вырашыла, што гэта не яе задача рабіць прэс-канферэнцыі там. І трэба было ім даводзіць гэта. Такая вось Интересный подход. Да, так. Для мяне асабліва вельмі цікава. Смотри, просто как бы в целом деньги они получили за прошлую работу. Не, была дамова, што гэта і за будучую таксама. Была такая дамова. Не складывается, что тогда. Утром стулья, вечером деньги, да, как бы. Інакше она не працуе, як бачым. Блин, просто калі б за іх яшчэ не рабілі ўсю астатнюю працу, блядь, а ім не пакінулі зрабіць одну канферэнцыю, можа, там не ўсе б так ужо злаваліся на іх. А тут, просто нейкі крындзец. Просто трындзец. Просто, я не ведаю, я просто реально нават не ведаю, што сказаць. Там ужо ёсць вынікі. Наша не ўжо вынікі. Што? А у нас чаму няма трансляцыі-то? Напэўна, можа, трансляцыі няма, а камісія... О, нет! Платушкі 42%. Что? Блядь, европейского выбора реально дохуй. Что? Что у нас вот так мало? Что ж. Бля... Прикол столькі, колькі ў мінулы раз. Нет, да. Просто, ебать. Подождите, что?
Зараз я пашэрю паважанаму гаспадарству гэтыя вынікі. Канференцыя, конечно, дзякую, блядь, адбылася. Зараз Дональдс, вот скачала. Откуда у нашай нівы гэта? Я ж кажу, наша не будзе раней, чым Не, так, все, бачно. Ну, наша ніва кажа, што вось такія вынікі. То бок на першым месцы коаліцыя Латушкі Рух за свабоду. Зараз до нас вырашыла далучыцца Стася, каб нас відаць. Стася, привет. Привет. Мы глядзім вынікі, калі што, выбараў. Вынікі такія, што ў Латушкі 42%, у аб'яднанай партыі, ну слухай, не так дрэнна, 6%, то бок яны взялі столькі ж прыкладна, колькі ўзялі Рымашэўскі на папярэдніх. Ну, магчыма, яго аўдыторыя якраз пайшла. Хопіць баяцца 6%? Ну, што ж. Хопіць баяцца 6%? Ну, прикладно так, як і минулий раз. Что это за звук? Это я постучала по столу, да. Ну, Воля 10%? да. Fuck my life. Хорошо. То бок у нас зноў 8 чалавек, я правильно разумею? Зноў 8 чалавек, я хочу... Не абавязкова, дарэчы, может быть 7. Ну, может, трошки... 7? Что, блядь? Да, там же округляется, может быть, в Так, нашу так. сторону. Так, зараз, сколькі там проголосовало? 2,90 было апошняе, што я бачила. Она не по такой системе. Это... Не, ну можно же прикладно почитать. А кто на 2,90 седьмой в это списке? Простите, пожалуйста, за такой. по-моему. Это Стася, так. Топ. Я тоже так Так думаю. не, вы подлечили? Ну, около 7. За сколько людей проголосовало? А, подожди же, еще будет, если Больше. законный порядок не проходит, Так, тогда будет 8. да, будет переразлик, по-перше. 2113. 2100... Так, 2014 это 80. Сколько у нас голосов? 204. 204 это X. То бок 204 умножить на 80 и поделить на 2000 сколько? 113. 113. Ну, у нас 8 выходит одразу, 9 магчыма. Так, але... Угу. Ну, я не ведаю. Дякую всім, конечно, за падтрымку наступу. Але магло бы быць і лепш, сябры, не дапрацавалі. Ё-маё. Я в ахере. Не, подожди, нет, глядите, наши лічбы такие, на якія... Ну, я думала, что человек на 100 или что будет больше. Это то, что я думаю, литерально. Але, дарэчы, ведаеце, што які прикол? Тое, што не праходзіць спіс правапорядак, гэта месца іх мандат ідзе в руху воля. Бок силовики, так сказать. А чему воля? Почему? Латушки? Нет. Нет? Нет. Оно починается по кругу, типу, от большего до меньшего размера. Ну, я попросил у ChatGPT, каб ён мне Мідонта это подлічыў, вось, этим порогом, вось, и у руха воля 9. Мне так. Ну, давайте подумаем, якая коалиция будет. Ці будзе тая самая коалиция? Мне здаецца, што нешта здарылася ў папярэднім разе, і што такой же коалиции можа не быць. Ну, можа быць коалиция меншасці агулам.
Тут вельмі складаны карэльцымент, тут просто шмат гэтай меншасці. Так. Раней менш было спісаў, прайшло. Вось. Цяпер прыкладна ва ўсіх плюс-мінус там некая ёсць актыўнасць. Вось толькі у беларусаў удзень 3, а так там па 5. У Латушкі будзе 34, а колькі у яго ўсяго кандыдатаў? Яго было менш за 40. Ну, то бок там недзе 38. Ну, карацей, амаль усе пройдуць. Ну да. То бок ён как бы свае месцы забірае. Еўрапейскі выбар 11, рух воля 9, наступ 8, ГП 5, хопіць баяцца 5, бачыце, хопіць баяцца больш набралі. Да. Подождите, вот, Я вахую. Я не могу Александр зразумець, як, Шмат калі было шчыра. 5 і беларусы дзень 3. Ну, яно то так і працуе, калі прагаласавалі тыя самыя, умоўна кажучы, просто заявка ніжэйшая, таму для такіх спісаў якраз гэта магчымасць была, не скарысталіся. Логично. Тому... Ну, можем методом исключения. Смотрите, рух воли с нами не пойдет в коалицию ни в каком случае. Но мы не себе, думаю. Я думаю, уже... Я хочу и думаю, какая будет коалиция большести. Мы навряд ли будем принимать ее удел. Давай так. Ну, хоть бояться, скорее всего, к латушкинцам. Не возьмете, думаю. Я думаю, что рух воля и хопить бояться. Это 17. И ОГП. И ОГП. Ну, и европейский Коль. выбор. Ну, я просто... а ты думаешь, змогуць ОГП і еўрапейскі выбар пасябраваць зноў? Пу-пу-пу. Ну, беларусы дзеяння. Ну, такі да, з усіх гэтых да нас толькі могуць прыбіцца. Ну, а какие у нас опции? Ваш голос? Next. Нагадаю, што мы зараз на жывым В эфіры. прямом эфире, да. Так, я не разумею. Можна запрашаць прадстаўнікоў адразу. Это Так, называется... на перамовы. На Да, перамовы. перемовы. Ну, давайте так, у нас не так шмат выбару. Я вам потым раскажу пра літаральна адзін варыянт, які ў нас застаўся і які мне, калі шчыра, не падабаецца, але больш рабіць няма чаго. Мне не падабаецца цяпер, што ўсё такое блесцючае. Я зараз зменю на нешта на дождж. Гэта больш адпавядае рэчаіснасці. Да нас, ну ладно, зараз я пачакаю. Пачакаю. Ой, цікаво, кстати. Да. Хопить бояться самое лучшее удержание аудитории по сравнению с прошлым разом. Они потеряли 40% аудитории при падении общей явки в 68%. Как Воля это вы? выбор. Это Как это вы? Рябинков скинул в реформаторы. А, Аудитория у воли европейского выбора сократилась наполовину, а не на 2/3. Латушка потеряли в абсолюте, но удержались лучше среднего. Нас Ну, мы допустили так общую динамику. да. Это правда. Ну, хоть бы стабильность. Ну, все, сябры, делаем партию, робим партию и працуем далей. Я вахую. Я меня просто, я реально, я не ведаю. Я не ведаю, што тут яшчэ сказаць, калі шчыра. Зараз я паспрабую. О, все, на зараз усіх бачна. Это все вижу. Гэта жесть. Александра, ты сыходзіш? Ці это што? Все, давай. Так. Я
Что сказать? Что сказать? Устроить Устроить так лю- желать мать. Я не разумею. Я просто не разумею. Давайте яшчэ раз на гэта паглядзім. А можно не надо? Ну, а что? Ну, давайте так, давайте з кожнага па кароткай жыццесцвярджальнай прамове. Просто зараз. І я вяртаю гэтыя агеньчыкі на экран. Хто першы? Я могу. Давай, Алесь, жыццесцвярджальная прамова. Ну, насамрэч, я прыкладна так сказал, что асабліва нічога не зменіцца у параўнанні з мінулым, как бы ні па дынаміцы, ні па нашай, ні па унутраных дэмакратычных сіл это не было бачна, штосьці мянялася, і я думаю, што нават вот это наша стабільнасць у дадзеным выпадку яно паказвае, як яно ёсць. Так вот, балотца, ось оно скарацілася, нас яно не зачапіла, да? Просто кагосьці это балотца вынесла наверх, кагосьці трошки там прытапіла, хтосьці зусім зышоў, да? Там новыя твары з'явіліся, которые там набрали за кошт вот этого ну, не ведаю, новой энергии сабе зараз галасоў, але побачым на доўгай дыстанцыі, паўтаруся, што мы самая устойлівая фракцыя КР мінулого склікання, от нас ніхто не сыходзіў, ні з КР, ні з фракцыі, не было внутренних нейкіх разладаў срачых і так далей, і мы перенесліся, умоўна кажучы, тым жа, ну, как бы, складом, можа, там, не цалкам, тому што хтосьці, ну, там, праз нейкі асабісты прычыны не пайшоў зараз на выбары, але тыя ж 8 мандатаў у нас будзе. Вот. Таму, ну, прыкладна, працуем як і раней, і, як сказаць, ну, актыўная меншасць можа быць вельмі прадуктыўна, як паказала мінулае скліканне, калі, умоўна кажучы, быў перыяд, калі акрамя нас і фракцыі там коаліцыі слушачі руху за свабоду ніхто асабліва там не врушыўся, да? Таму працуем далей, і я думаю, што у нас будуць цікавыя 2 гады ці менш, паглядзім, таму што, як бачым, магчыма, ёсць попыт на нешта іншае, да, як сказаў спікер Артем Брухан з коаліцыі Латушкі за свабоду, Координацыйная рада патрабуе рэформаў. Будзем чакаць таксама, я думаю, гэтых рэформаў і падтрымліваць там, дзе гэта будзе карысна і патрэбна нашим выбарцам, которых таксама хочу падзякаваць. Дзякую усім 204 беларусам, якія не пабаяліся, прагаласавалі, аддалі свой голас, і цяпер, канешне, маюць поўнае права на нашу падтрымку, і мы будзем вашым голасам наступныя 2 гады, і можна звяртацца да нас для того, каб мы адвакатавалі вашыя правы і былі реально вашымі прадстаўнікамі на міжнародным узроўні, ну, хаця б локальна, дзе мы зараз знаходзімся цяпер. Дзякую усім, дзякую камандзе, дзякую наступу, і дзякую нашым актывістам, которые таксама падтрымлівалі нас і дапамагалі ў прасоўванні. Таксама вялікі досвед, вялікая праца, которую потым можна будзе добра маштабаваць на ўсю Беларусь, і калі ў нас будзе на выбарах Беларусі беларускі парламент 10%, я думаю, будзем моцна задаволены. Праўда, магчыма, там будзе трошки іншая гульня, і ўжо зусім не гульня. Працуем далей, як мне написано, там, не здаемся, да, і наступаем. Далей самы сумны твар на сённяшнім паседжанні Стася. Стася, ты прошла в КС. Все хорошо. Я очень счастлива. Мне нужно еще пару минут это осознать, и я всю ночь не спала, волновалась, молилась, голосовала. Все, что делала могла. Давайте веселых людей. Так тут уже и осталось. Лишь был самый веселый. Марго. Я хочу проголосовать за Олесю еще раз. Мне понравилось.
Ой, ну слушайте, выборы — классный замер температуры по обществу. В целом замерили, получили какую-то Каков оценку. диагноз, Марго? Каков диагноз? Что-то менять надо. Я даже знаю, что. Да, будет, мне кажется, довольно интересный год в плане того, что, мне кажется, это первые выборы и первый период в последние годы, когда ощущается, что политические акторы наши белорусские стали более честны по отношению к самим себе и к аудитории, что, наверное, не все так солнечно у нас, как мы это любим говорить. Мы, не знаю кто, демократические силы. И на самом деле меня очень воодушевляет, что я получила от многих своих коллег-коллежанок по другим структурам довольно тоже четкое понимание с их стороны, что время что-то менять, оно пришло. Надеюсь, что мы договоримся все-таки, что менять, каким образом и в какую сторону это все вести. Но вести куда-то надо. Это как раз-таки то, с чем мы приходили. То, что мы обсуждали, и то, над чем мы думали последний год. Поэтому сейчас у нас будет очень активный период, в ближайшие пару месяцев, когда надо будет провести чистки в структурах. Вау! Yeah. Вы яшчэ не чулі, як Марго казала, гэта не скрыніць, я і не скрыніла, таму я гэта скажу словамі праз рот. Аднойчы, пасля нейкай сітуацыі, Марго сказала пра нейкае паважанае беларускае СМІ: бляха-муха, загуляліся ў незалежныя СМІ. И так я стала правой трамписткой. Да. Слушайте, а зараз правда. чистки. Я извиняюсь. Нет, не извиняюсь. Мне даже не стыдно за это. Но я на некоторые белорусские СМИ имею глубокую сейчас обиду. И непонимание, зачем было такое делать. Но эти белорусские СМИ... Я про гэта... Про кого я? Так, я калі што называла гэтыя беларускія СМІ, пакуль вас іх не было, адна, вось. Па-першае, так, я могу, Стася, ты уже готова? Ты выглядаешь... Уже лучше, да? Что? Я очень рада, что я опять в КС, конечно же. Я очень сильно скучала по этому. Очень сильно. Восстановила свое ментальное здоровье, нашла себе друзей, работу. И вот я опять в КС. Это мы. Так как раньше уже не будет, нужно делать реформы. Спасибо, что голосовали. Лиза, тебе слово. Вау! Гэта даволі хутка. У мяне шмат чаго ёсць сказаць. Па-першае, канешне, так, дзякуй нашым валантэрам, валанторкам, якія паклалі сваё жыццё, сваіх сяброў, свае сем'і на тое, каб дапамагчы нам назбіраць хоць бы гэтыя 200 галасоў. Правильно? Правильно. Па-другое, вось тут Ярослаў піша ў каментарах, што а можа не трэба гэта экстрапаляваць на ўсю Беларусь. Так ты паглядзі, ладно, наступ 10%, ладно, наступ. Дык ухопіць баяцца, падтрымка вырасла па сутнасці. Я калі шчыра, то бок ёсць запыт, так, на які я просто фізічна не магу адказаць. Вось запыт тыпу на ўсіх разбамбіць. Разумеецца. Я супраць таго, каб усіх бамбіць. Вось супраць і ўсё, нічога больш з гэтым не зрабіць. Я як бы шчыра хачу, каб Беларусь была лепшым месцам для жыцця. А быццам бы гэта не тое, што патрэбна людзям. І гэта, канешне, трошкі крыўдна. Але з іншага боку, ўсё яшчэ ёсць гэтыя людзі, якія лічаць, што Беларусь должна быць не проста месцам, дзе сустракаюцца вайсковыя з усходу і захаду, а нейкай там самастойнай краінай, незалежнай. Вось. І на гэтых людзей я і сёння спадзяюся і буду спадзявацца далей. Будзе цікавая каардынацыйная рада. Я думаю, што мемаў будзе шмат. Я думаю, што ўжо можна пачынаць рабіць стикер-пак новы, таму што, лічваючы, што розныя, прям людзі розныя і шмат спісаў і ўсё такое.
мы пабачым нешта дзікае. Але хутчэй за ўсё гэтая дзікасць гуляе ў мінус, канешне, каардынацыйнай радзе, а не ў плюс. Я пакуль не ўпэўненая, якое месца наступа будзе ва ўсёй гэтай канфігурацыі. Але я думаю, што як мінімум месца наша клоўнярскае, так бы мовіць, так, наша вось гэтае рабленне з усяго сумнага, што ёсць у дэмакратычных сілах, нешта весёлае і нешта, з чаго можна хоць бы пахіхікаць, гэтая ніша ўсё яшчэ за намі, і я вас і нас з гэтым віншую. Ура! Могуць быць апладысменты тут. Ой, Алеся вырубила выпадкова вырубила Алеся. Вось. Блин, опять снова вырубила Олеся. Господи, Олесь, зараз я тебя включу. Все, я тебя включила. Карацей, ці ёсць нам яшчэ што сказаць? Трэба ісці пісаць пасты, Там посчитали голоса на напісаць. стриме, и мы узнали, что у нас 7 мест. Нет, это первое коло. Окей. Так. Карацей, ідзем працаваць. Ура! І ўсім добрага дня, не гледзячы ні на што. Бублік, скажи што-нибудь. Бублік. Бублік не разговорчивый сёння, таксама сумуе, што... Всё, давайте, сябры, сяброўкі, прыпішчыкі, беларусы і беларускі, і ўсе